Так, тут 3 сантиметри, тут, а тут 2 сантиметри. Ха-ха! Салют усім! А я тут роблю апгрейд. Привітання, дівчинки і хлопчики. Що ти робиш? Апгрейд. Ну, поляпшаю технічні магчимості своєї машинки. Ти гэта складана, ти все ровно не зрозумієш. Чому не зрозумію? Я так само хочу, щоб у мене машинка була полепшена. Хотеть мало. Треба яшчэ ведаць, што рабіць. Ну, а для гэтага неабходна вучыцца. А я навучуся. Ой, не навучишься. Ты маленький яшчэ. Топочка, ну коли ласка. Ну, што ты такі прыставучы? Ты малы яшчэ. І зусім я не малы. Вось, калі ты мяне пераканаеш, што ты дарослы, я табе покажу, як машинку рамантаваць. А ось і переконаю, і убачиш. Так. І ось. Так. Ой, Ось. Ой, што гэта? що? Книги і самые великие, які я знайшов. І зовсім незрозумілі. Я навіть назву перечитати не можу. І ти вирішив, що коли принесеш усе гэтыя дарослыя кнігі, адразу станеш дарослым? Ай, буслік, ну які ти смешны. Ой. І нічого смішного не бачу. Не бачу ти. Ой, ну і фантазер гэты буслік. Так, а што калі я вось так паспрабую? Так. Тон. Ай, ну на што табе такія вялікія акуляры? Ой, зараз я докладно, самый дорослий, тільки ось не бачу нічого. Ой, голова починає болеть. Буслік, Ой. не, усё роўна не веру, што ты дарослы. Велічыня акуляраў не лічыцца. Ну, а коли так? Што за штуковина? Ой, ну я не ведаю, але бачив, як добродій гэтым користався, коли лічив, ось так ось робив, коли лічив, колькі казок нам розказав за місяць. Напевно, нейка вельмі складана реч. О, ти у ёй не разбираешься, значит, дорослым не стал. И кропка. І що мені робити? Буслік, а у мене є одна ідея. Якая? Треба дочекатися дня народження. Але ж у мене день народження ще праз несколько місяців. А яка розниця? Місяць туди, місяць сюди. А ти постарієш на год одразу. Чи навіть на 2. А можна на 3? Можна і на 3. Ой. Все, вирішено. Будемо відзначати одразу 3 твоїх дні народження. Ура! Чекай, ти чого скачеш? Ура! А що робити? На день народження іменинник гостей смачним частує. Ага. Есть у тебя нечто смачненькое? М? Знайду. Я побіг. Только поболі неси, бо у нас же не одно, а одразу 3 дні народження. Я зрозумів, я хутенька. Мгм. Ой, хоча б ён прибіг. Привітання, сябри моє! Привітання, Полінка. Ой-ой-ой-ой, а де Буслік? Здається, я чула його голос. А Буслік обіцяв хутко вернуться. Так. Бягу. Буслічок! Ой, Буслічок! Так. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Буслік, а що у нас сьогодні за свято? Мой день народження зараз святкувати будемо. О, Буслічок, у тебе сьогодні день народження? Мені здавалося, ён не сьогодні. Пробач, я без подарунка. Ой, нічого. А подаруночок я ще поспієш подарити. А зараз давай Бусліка нашого віншувати і частуватися. Пропоную з тортика почати. Частуйтеся, коли ласка.
Буслічак, мы віншуем цябе са святам. Столькі смакоты! Просто у меня, Полинка, сегодня нібыта не один, а целых 3 дні народження. Чаму 3, чаму нібыта? Каб адразу на 3 гады пасталець. Не зразумела, у цябе сёння дзень нараджэння ці не сёння? Ды не сёння. Просто топа сказаў, каб я хутчэй дарослым стаў, сёння адразу 3 маіх дні нараджэння адзначыць. Топа! Ну так, а хіба нельга? Святы ж гэта цудоўна. Ну, хитрун, просто скажи, что солодкага захацелася. Ды не, я гэта, сябру хацеў дапамагчы. Так, Полинка, бо я дарослым хочу стаць. Дорослым? А у дзяцінстве ж так хораша, можна цэлы дзень гуляць, чытаць казкі, маляваць, мультики глядзець. Але малым нельга машинки поляпшаць. Чаму нельга? Хто гэта табе сказаў? Топа, ён сваёй машынцы рабіў гэты Апгрейд. Во, апгрейд. А мне сказаў, што я для гэтага яшчэ маленькі. Маленькі. Топа, як табе не сорамна? А вось і не сорамна. Ён бы машынку паламаў, бо не ведае, што і як рабіць. А ты мог бы бусліка навучыць і павесці сябе як сапраўдны старэйшы сябра, які дапамагае малодшаму. Ну, нават калі буслік і паламаў тваю машынку, вы б разам яе адрамантавалі, буслік навучыўся, а ты палепшыў свае веды. А я і не ведаў, што так можна. Буслік, выбачай мне, калі ласка. Хочаш, зараз і тваю машынку палепшым? Ой, хочу, але можна спачатку мультфільм паглядзець? Вядома, можна. Так давайте мультик глядзець і тортиком частавацца. Давайте. Глядзім, сябры мае. А зараз пачнем машынку паляпшаць. А на час вы не забыліся? Машынкі вашы нікуды не збягуць, а дарослым і дзецям трэба прытрымлівацца рэжыму дня. А гэта значыць? Трэба ісці чысціць зубкі. І мыць твары. А потым класціся спаць. Дакладна. Цікавых вам сноў, мае маленькія. Самых найлепшых. І самых каляровых. Бывайце. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.